Город не оказался под водою праз коммунальный коллапс. Торнадо зафиксовали в районе Белорусской АЭС. Белстат назвал найбольш популярное для туризма кірункі Украине. Про гэта ды іншыя навіны 2 жніўня апавяду найбліжэйшыя хвіліны. Коммунальный коллапс у горадні. Город моцна пацярпеў пасля залевы, што абрынулася на абласны цэнтр позна ўвечары ў суботу. Праз вялікі поток воды перастала працаваць гарадская ліўневая каналізацыя. Затапіла некаторыя раёны гораду. Он еще одно двигает. Тебе потом... Под воду сышлі не толькі дарогі ды тротуары, але падземныя пешаходныя пераходы. Пацярпелі аптэкі, крамы і аб'екты харчавання, размешчаныя ў паўпадвальных памяшканнях. У адной з кавярняў наведнікі фактычна апынуліся ў пастцы, заблакаваныя вадой. Потокі вады падмылі апоры некаторых мастоў. Усе гарадзенскія камунальныя службы былі пераведзеныя на ўзмоцнены рэжым працы. Пашкоджанні гарадскія ўлады ацэньваюць як сур'ёзныя. В результате сильного ливня, который произошел 1 августа 2026 года, на Центр оперативного управления городского отдела МЧС поступило более 200 сообщений. В зависимости от масштаба и характера реагируем на все поступившие сообщения. В настоящее время работает 15 единиц техники. Наиболее проблемные места – это улица ВЛК, центр города. Стыхія накрыла не толькі абласны цэнтр. Смерч за 15 кіламетраў ад БелАЭС. Рэдкую для Беларусі прыродную з'яву зафіксавалі ў Астравецкім і суседнім Смаргонскім раёнах. Наступствы непагадзі паказаў спецыялізаваны тэлеграм-канал «Метеавайб». Торнадо ламаў і нават вырываў дрэвы з каранямі. Зрываў дахі, валіў дарожныя знакі і абрываў лініі электраперадачы. Цюкі з сенам вецер раскідаў на сотні метраў. Цяпер мясцовыя ўлады ацэньваюць шкоду. Ці закрануў смерч атомную электростанцию, не паведамляецца. Наступствы стыхіі ліквідуюць ратавальнікі ў розных рэгіёнах Беларусі. Гэтак на Гарадзеншчыне ў Ваўкавыскім і Бераставіцкім раёнах пашкоджаныя дахі мінімум 20 будынкаў. Таксама пацярпелі 3 дамы ў Слонімі і Зельвінскім раёне. Апроч гэтага ў Гарадзенскай і Менскай вобласцях былі зафіксаваныя мінімум 169 фактаў падзення дрэваў. Работнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў выязджалі на іх распілоўванне і прыбіранне з дарог ды прыватных тэрыторыяў. Паводле звестак ведомствам пацярпелых у выніку непагадзі няма. Пры гэтым ратавальнікі папярэджваюць, што небяспечныя умовы надвор'я захаваюцца. На большай частцы тэрыторыі краіны ў нядзелю чакаюцца навальніцы, залевы і шквалісты вецер. Пры гэтым на паўднёвым усходзе будзе спёка. На Гомельшчыне сёння чакаецца да плюс 37. Нягледзячы на беспрэцэдэнтныя залевы, беларускія рэкі працягваюць мялець. Спёка і слабы прыток вады прывёў да небывалага падзення ўзроўню ракі Піны, што ў Пінску. Мясцовыя жыхары б'юць трывогу, называючы з'яву экалагічнай катастрофы. Відэа, на якім бачны бераг, што адступіў на некалькі дзесяткаў метраў, апублікавала карыстальніца Трэц. По нашим ощущениям, так выглядит экологическая катастрофа. Вот весь этот берег Пины, он осушился, вода ушла вот прям до сих пор, хотя еще в июне вот она была, вот где вот эти вот ямы. Паводле жанчыны, нягледзячы на тое, што на дварэ ліпень, людзей на пляжах няма. Піна не адзіная рака, якая сёлета абмялела. Гэтак рэкордна нізкі ўзровень вады фіксавалі ў заходняй Двіне, Прыпяці, чым прытокам, дарэчы, ёсць Піна. Нязначны спад адзначалі ў Нёмне, Сожы каля Гомля, Беразіне ў Бабруйску і ў Дняпры. Латвія праз больш чым сотні пасля закрыцця адзінага памежнага пераходу з Беларусю такі не адкрыла мяжы. На пункце пропуску Грыгорыўшчына застаюцца великагрузы, якія чакаюць выезду з нашай краіны, пішуць дзяржаўныя СМІ. Нагадаем, закрыццё адбылося ўвечары ў пятніцу. Паводле латвійскіх памежнікаў прычынаю паслужыў тэхнічны збой. Палітычны аглядальнік Валер Карбалевіч пракаментаваў для нашага тэлеканалу пастанову суседняй краіны. Калі гэта сапраўды жэст, дэманстратыўны жэст незадаволення на адрас Беларусі,
то як бы трэба было так адкрыта і сказаць, калі, скажам, Польша закрывала мяжу, Літва закрывала мяжу, яны тлумачылі, што гэта выклікана дзеяннямі беларускіх уладаў, гэта дэманстрацыя незадаволення дзеянняў беларускіх уладаў і выстаўлялі пэўныя умовы. Мэтай тэракту ў Москве мог быць генерал Александр Чайка. Пра гэта пішуць медыа са спасылкаю на расійскіх зэт-блогераў. Чайку толькі ў траўні прызначылі камандаваць вайскова-касмічнымі сіламі. У лютым 2022 года ён кіраваў спробую захопу Кіева заходняга кірунку. Украінскія ўлады называюць яго адказным за масавыя злачынствы ў Бучы. Выбух у элітным рэстаране ў расійскай сталіцы адбыўся ўвечары ў суботу. Загінулі 3 чалавекі, 2 десяткі атрымалі раненні. Невядома жанчына спрабавала пранесці ў рэстаран пакунак, які ўзарваўся, калі яго спрабавала праверыць ахова. Паводле непацверджанай інфармацыі медыа, у той дзень генерал Чайка святкаваў у рэстаране юбілей. Ці пацярпеў ён падчас тэракту, невядома. Жыхар Магілёва паспрабаваў абмяняць у банку $50, якія паводле ягоных словаў атрымаў у падарунак. Аднак замест рублёў атрымаў крымінальную справу. 32-гадовы мужчына прынёс купюру ў банк, яе прыняла касірка, якая спачатку не заўважыла нічога падазронага. Аднак пазней зразумела, што банкнота можа быць фальшываю. Грошы перадалі на экспертызу. Падчас правярання высветлілася, што 50-доларовая банкнота серыі 2017А была вырабленая з выкарыстаннем паліграфічнага абсталявання метадам плоскага афсетнага друку і толькі імітавала элементы абароны. Магілёвец сцвярджае, што не ведаў пра падробку. Нягледзячы на гэта, праваахоўнікі завялі крымінальную справу. Цяпер высвятляюцца абставіны інцыдэнту. Больш за 20 мільёнаў паездак па Беларусі здзейснілі жыхары краіны летась. Пры гэтым самым папулярным кірункам стаўся Менск. На яго долю прыпадае 40% усіх турыстаў. Следам за сталіцу ідуць Берасцейская і Менская вобласці. Найменш гасцей прыняла Магілёўшчына. Часцей за ўсё беларусы выбіраюць кароткія паездкі на 1 ці 3 ночы, спыняючыся пры гэтым у гасцініцах. А вось у санаторыях адпачынак доўжыцца значна даўжэй – ад 1 до 4 тыдняў. Таксама ў якасці начлегаў папулярныя аграсядзібы. Іх выбрала больш за 470 000 асобаў. Аднак нярэдка турысты спыняюцца ў намётах, у сяброў ці сваякоў. На гэтым усё. Калі хочаце распаўсюду незалежнай інфармацыі, пастаўце лайк гэтаму выданню ў Ютубе. Аднак найперш паклапаціцеся пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.